Вітаю сябры, вы на канале Руді, і перад вами самыя цікавыя падзеі гульнявога свету. У пятніцу буйная кампанія-выдавец THQ Nordic правяла сваю прэзентацыю гульняў, прысвечаную бліжэйшым рэлізам. Як і было абяцана, акрамя раскрыцця тэрмінаў выхаду доўгачаканых праектаў, выдавец прадставіў і парачку навінак. Я не стаў чакаць аўторка і вырашыў паказаць усё самае цікавае прама зараз. Маляўнічая метроідванне ад беларускага распрацоўшчыка Whippy пра спрытнага дзеда The Eternal Life of Goldman атрымала свой чарговы геймплейны трэйлер з дэталёвымі дэманстрацыямі асноўных элементаў гульнявога працэсу і даволі жудаснай закадравай гісторыі, дзе дзіцячая казка ператвараецца на нешта жудаснае, паказваючы далёка адрозную ад прыемнай і сакавітай малёўкі. Амбіцыйны праект студыі прапануе адправіцца на даследаванне загадкавага архіпелага, поўнага таямніц і старажытных легенд. Галоўная мэта пратаганіста — раскрыць сакрэты новых зямель і адолець містычнае бажаство, пра якое ўсе гавораць, але ніхто не бачыў. Мабыць, найбольш характарнай часткай гульні з'яўляецца візуальны шэраг, цалкам створаны ўручную па канонах класічнай двухмернай анімацыі без выкарыстання штучнага інтэлекту. Ручная анімацыя — карпатлівы працэс, адымае кучу часу, стварэнне аднаго рэгіёну можа заняць да года. У гульні не знайсці двух падобных сцэн, і кожны элемент карцінкі намаляваны ў дробных дэталях. Мастакі Whippy натхняліся класічнымі мультфільмамі і франка-белігійскімі коміксамі. У геймплейным плане аўтары арыентуюцца на старыя добрыя 16-бітныя платформеры, але з сучаснымі механікамі. The Eternal Life of Goldman выйдзе ў перыяд зімовых свят на асноўных платформах і Switch 2, даступны ў Беларусі разам з беларускай лакалізацыяй тэкстаў. Нагадаем, што каманда Whippy была створана ў Беларусі ў 2015 годзе і за гэты час паспела выпусціць дзве часткі паліцэйскіх сімулятараў This is Police і адкрыць ранні доступ да кіравання кінастудыяй Hollywood Animal. У ёй, дарэчы, таксама даступна беларуская лакалізацыя тэкстаў. Прама падчас прэзентацыі THQ сіквел вядомы экшн-RPG Titan Quest 2 нечакана выйшаў у ранні доступ Steam і Epic Games Store. Ну, не зусім нечакана ў тым сэнсе, што распрацоўшчыкі ўжо даўно абяцалі, што вось-вось і нешта будзе, і некалькі разоў пераносілі старт. Да гэтай падзеі яны падрыхтавалі адпаведны трэйлер з запрашэннем прыняць удзел у новым эпасе. Нагадаем, у Titan Quest 2 роля галоўнага антаганіста дасталася звар'яцелай багіні адплаты Немязідзе, чые дзеянні пагражаюць усяму антычнаму свету. Перажыўшы яе гнеў, гульцы трапяць на безжыццёвы бераг з монстрамі, адкуль і пачнуцца пошукі сродкаў барацьбы з боствам. Першая частка з'явілася ў 2006 годзе. Многія тады называлі яе клонам Diablo 2. За распрацоўку зараз адказвае студыя Grimlore Games, у якой за плячыма гібрид RTS і RPG Spellforce 3. У новай частцы старажытнагрэчаскай прыгоды геймеры сустрэнуць як праціўнікаў з арыгінала накшталт кентаўраў, сатыраў, гарпій, сірен, так і новых пачвар. Кампанія будзе заточана на даследаванне свету, а сістэма паляпшэння і класаў будзе вельмі гнуткай. Гулец зможа стварыць унікальнага байца, камбінуючы ўмеласці і асаблівыя прадметы. Мясцовы свет дазволіць таксама даследаваць і на скакуне, вертыкальнага геймплея стане больш, а некаторыя сакрэтныя лакацыі атрымаецца адкрыць толькі з дапамогай боскіх сіл. Titan Quest 2 прабудзе ў раннім доступе прыкладна год, а пасля паўнавартаснага рэліза гульня таксама выйдзе і на кансолях. На гэтым этапе ў яе даступна толькі англійская мова. Дасяжна ў Беларусі за $12. Хоррор Reanimal, якім займаецца вядомая па якаснай прыгодзе жаху Little Nightmares шведская студыя Tarsier, выйдзе ў першым квартале 2026 года. Распрацоўшчыкі паказалі геймплейны трэйлер будучай гульні. У роліку аўтары далі зірнуць на тое, якія небяспекі чакаюць галоўных герояў, двух дзяцей, якія спрабуюць знайсці сваіх сяброў на востраве, дзе жывуць мутаваўшыя жывёлы і людзі. Часцей за ўсё там чамусьці пакутуюць бедныя авечачкі. Анімацыя і агульны дызайн усё так жа добра нагадвае Little Nightmares. Галоўная інавацыя ў параўнанні з іх першымі праектамі — пераход у паўнавартасную 3D-прастору ў адрозненні ад 2,5D-платформера. Распрацоўшчыкі пастаянна змяняюць вугал камеры ў сцэнах для дасягнення найбольш драматычнага эфекту. Таксама на адным з закрытых паказаў журналістам у мінулым годзе было заўважана, што ў сярэдзіне гульні будзе сегмент з шоунам, дзе персанажы змогуць выбіраць, што даследаваць, але ў гісторыі ёсць выразны пачатак, сярэдзіна і канец. Reanimal атрымаецца прайсці ў адзіночку ці ж у кааператыўным рэжыме. Нават у сола вам выдадуць шыі кампаньёна, які паводзіць сябе вельмі разумна. Таксама паказалі набор калекцыйнага выдання з мілым, але не зусім жывым парсюком. Гульня выходзіць на асноўных платформах і Switch 2 на пачатку 2026. Старонка Steam даступна ў Беларусі.
Чэшская студыя Ashburn Games, магчыма, малавядома, але стварыла сімулятар вяртання эшалона чэхаславацкага корпусу пасля сканчэння Першай сусветнай праз ахопленую грамадзянскай вайной Расію. Last Train Home. Я ведаю, што гэта заснавана на гістарычных падзеях, але ж усё роўна гучыць як фанфік. Дык вось, яны анансавалі эканамічную стратэгію сімулятара жыцця The Guild Europa 1410. На дзіва, акрамя перамогі ў Грунвальдзе, у свеце яшчэ былі нейкія падзеі ў гэтым годзе. Новая The Guild вяртае серыю, а гэта, заўважу, ажно 3 часткі з 2002 года да вытокаў культавай Europa 1400. Гулец пачынае як кіраўнік маладой дынастыі з невялікім бізнесам і развівае яго, каб пашырыць уплыў сям'і і захаваць спадчыну. Нешта падобнае на больш лакальны Crusader Kings. У працэсе праходжання гульцам трэба будзе развіваць рамяство і гандаль, удзельнічаць у палітыцы, а пры неабходнасці даваць хабар або займацца шантажом. Саюзы, інтрыгі і барацьба дапамогуць заняць высокія пасады і ўмацаваць уладу дынастыі. Як і ў папярэдніх гульнях серыі, тут гандаль грае ключавую ролю. Гулец абірае прафесію, каваля, краўца, алхіміка і іншых і развівае яе, каб дасягнуць багацця і ўплывовага становішча ў горадзе. Гульня таксама прапануе альтэрнатыўныя спосабы ўзбагачэння праз крымінальную дзейнасць, рабаванне, крадзеж і выкраданне дзеля выкупу. Альбо гулец можа стаць абаронцам закона і гараджан, патруляваць вуліцы, уплываючы на мясцовае жыццё сваімі рашэннямі. Распрацоўшчыкі паведамілі, што The Guild Europa 1410 забяспечыць новы ўзровень занурэння дзякуючы сучаснай графіцы, якая робіць сярэдневяковы горад жывым і рэалістычным. Па меры росту насельніцтва і ўплыву гульца кварталы пераўтвараюцца, а навакольны ландшафт змяняецца на вачах. Праект захавае класічныя элементы серыі, дапаўняючы іх новымі механікамі, што зробіць яе прывабнай як для пачаткоўцаў, так і для ветэранаў, гаворыцца ў апісанні. Выходзіць на ПК на пачатку 2026 года, у тым ліку у Беларусі. Была анансавана Fate Keeper, ролевая гульня ад першай асобы. Тут геймерам трэба будзе даследаваць старанна прапрацаваны свет з разнастайнымі лакацыямі, старажытнымі палямі бітвы, велізарнымі падземнымі пячорамі, ціхімі лясамі і закінутымі свяцілішчамі. Кожны рэгіён напоўнены ўтоенымі легендамі, забытымі артефактамі і нечаканымі сустрэчамі. Баявая сістэма Fate Keeper заснавана на хуткім і дакладным кіраванні халоднай зброі і магіяй. Ворагі маюць розныя звычкі і слабыя месцы, таму гульцу трэба ўмела прымяняць навыкі ў бітвах. Сістэма развіцця героя дазволіць гнутка наладжваць персанажа, паведамілі распрацоўшчыкі. Геймеры змогуць паляпшаць баявыя прыёмы, характарыстыкі і розныя напрамкі магіі, ствараючы унікальныя спалучэнні ад моцнага і спрытнага ваяра да магутнага чараўніка. Распрацоўшчыкі паведамілі, што ў гульні з'явіцца мноства відаў зброі, даспехаў і артефактаў. Геймеры змогуць збіраць і паляпшаць экіпіроўку, падбіраючы яе па свой стыль гульні. Усё гэта, давайте прызнаемся, пакуль што гучыць як цалкам звычайны набор абяцанняў і самы мінімум для якаснай ролевай гульні. Пра сюжэт Fate Keeper падрабязнасцяў пакуль няма. Гульня выходзіць у раннім доступе Steam ужо зімой гэтага года. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Gunfire Games анансавала Darksiders 4. Гэта прыгодніцкі экшэн ад трэцяй асобы з бітвамі, даследаваннем і рашэннем галаваломак у насычаным лорам постапакаліптычным свеце. Гульцы змогуць абраць аднаго з легендарных вершнікаў апакаліпсісу, кожны з якіх валодае унікальнай зброяй і стылем бою. Распрацоўшчыкі паведамілі, што гульня прапануе дынамічныя кінематаграфічныя бітвы, якія спалучаюць блізкі бой і выкарыстанне звышнатуральных здольнасцяў. Гульцам трэба будзе даследаваць вялікія лакацыі, напоўненыя сакрэтамі, ворагамі і міфічнымі босамі. Выходзіць на асноўных платформах пакуль невядома калі. Старонка гульні даступна ў Беларусі. А ў нас рэмайстер, якога не чакалі. Студыя Sparkling Beat працуе над Sacred 2 Fallen Angel, аднаго з самых паспяховых дыяблоідаў нулявых. Нягледзячы на лічбу 2 ў назве, другая Sacred з'яўляецца не сіквелам, а прыквелам, дзеянні якога разгортваюцца за 2000 гадоў да падзей арыгінальнай гульні. У цэнтры сюжэта загадкавая Ці-энергія, якая з'яўляецца крыніцай усяго жывога і магіі ў свеце. Доўгі час яна кантралявалася вышэйшымі эльфамі, аднак іх унутраная барацьба за ўладу прывяла да катаклізму, і цяпер толькі ваш герой можа вярнуць анкары і стабільнасць. У рэмайстры будзе ўвесь дадатковы кантэнт арыгінала ў адным выданні, больш плаўныя баі, сучасны інтэрфейс, палепшаныя тэкстуры, эфекты асвятлення і далёкасць агляду. Карацей, усё як заўсёды ў гэтых рэмайстрах. Рэліз плануецца ў 4-м квартале бягучага года на асноўных платформах. Старонка Steam даступна ў Беларусі.
Супрацоўнікі студыі Digix Art распавялі і паказалі асноўныя механікі Tides of Tomorrow у свежым геймплейным трэйлеры. Гэта сюжэтна арыентаваная прыгодніцкая гульня з элементамі мультыплеера, дзе геймеры могуць бачыць дзеянні персанажаў іншых карыстальнікаў. Сюжэт дынамічна змяняецца ў залежнасці ад таго, якім шляхам вырашаць пайсці гульцы. Ці будзеце вы ісці за іншымі, ці ж шукаць альтэрнатыўныя маршруты. Падзеі разгортваюцца на планеце Элінд, дзе людзі спрабуюць выжываць пасля вялікага потопу ва ўмовах экалагічнага крызісу. Tides of Tomorrow выйдзе 24 лютага наступнага года на асноўных платформах, даступна ў Беларусі. Ну і апошні з прэзентацыі адбыўся анонс SpongeBob SquarePants Titans of the Tide, маляўнічага экшн-платформера ў сусвеце культавага мультсерыяла «Губка Боб. Квадратныя штаны». Новая гульня раскажа пра супрацьстаянне цара Нептуна з лятучым галандцам, у якім таксама паўдзельнічае знакаміты Губка Боб на пару са сваім верным сябрам марской зоркай Патрыкам. Родны для герояў Бікіні Ботам пачаў ператварацца ў горад Прывіт, і цяпер яны маюць намер выратаваць становішча і спыніць катаклізм. Гульня выходзіць 18 лістапада на асноўных платформах і Switch 2, даступна ў Беларусі за $17. На гэтым мы скончым з гульнявой прэзентацыяй THQ Nordic і пяройдзем да самых буйных навін у свеце. Кампанія EA правяла вялікую прэзентацыю шматкарыстальніцкіх рэжымаў Battlefield 6, выхад якой прызначаны на 10 кастрычніка. Распрацоўшчыкі паказалі геймплей і падзяліліся дэталямі аб будучым шутары. Гульцы змогуць разбурыць навакольнае асяроддзе, каб атрымаць стратэгічную перавагу. Аўтары Battlefield 6 рэалізавалі новую кінестэтычную сістэму, якая паляпшае кіраванне персанажам, робячы стральбу і тактычныя рухі больш дакладнымі і натуральнымі. Па словах распрацоўшчыкаў, фанатаў чакае неймавернае паглыбленне ў татальную вайну. А таксама нас чакае вяртанне сапраўднай сюжэтнай кампаніі, маштабная заруба ЗША і велізарнай прыватнай арміі. Агулам геймеры па ўсім свеце ў большасці ў захапленні ад усяго, што было прадэманстравана, і гэта дзіўна. Акрамя таго, жаданае яе ўжо дадало паўмільёна чалавек, а па прыбытку ад папярэдніх заказаў гульня выйшла на першае месца ў Steam. Чакаем новага вітка барацьбы Battlefield і Call of Duty. Польскі калектыў Bloober Team назваў дакладную дату рэліза свайго постапакаліптычнага баявога хорару Chronos The New Dawn і абвясціў, што акрамя асноўных платформ гульня таксама завітае на Nintendo Switch 2. Нагадаем, што гэта сумесь Dead Space і Silent Hill 2 распавядзе пра дыстапічную будучыню, дзе нешматлікія ацалелыя шукаюць разрывы ў палатне часу, каб перамяшчацца ў мінулыя 80-е ў свет падчас пачатку катаклізму і там ратаваць самыя светлыя розумы, можа не чалавецтва, але ж мінімум Польшчы. Больш падрабязна пра праект можна паглядзець у мінулым відэа на канале. Гульня чакаецца 5 верасня, на жаль, старонка перастала быць даступнай у Беларусі. Ну і калі мы ўжо закранулі тэму Silent Hill, 1 жніўня ў сетцы з'явіліся прэв'ю хорару наступнай часткі «Ціхіх пагоркаў» F. Журналістам далі згуляць каля 5 гадзін, а поўнае праходжанне зойме 12-13. Пры гэтым у гульні будзе некалькі канцовак. У параўнанні з рэмейкам Silent Hill 2 ад Bloober Team у Silent Hill F гулец праводзіць куды больш часу за даследаваннем самога горада Эбісугаока, а не асобных пабудоў у ім. Гісторыя гераіні Хінако пачынаецца пасля ўцёкаў з дому з-за п'янага бацькі і пакорлівай маці, якая дазваляе яму распаражацца імі. Імаверна, па гэтай жа прычыне Хінако адхіляе традыцыйныя жаночыя ролі ў грамадстве, чым хвалюе сваіх бацькоў і нават сяброў. Адразу пасля гэтага туман ахоплівае Эбісугаоку, і на вуліцах гарадка пачынаюць з'яўляцца монстры. Хінако таксама будзе атрапляць у паралельны свет, які больш нагадвае традыцыйную Японію. У ім школьніцы будзе дапамагаць таямнічы персанаж у масцы. Па словах журналістаў, за першыя 5 гадзін сустракаліся загадкі, але ніводная з іх не выклікала цяжкасцяў. Цяпер зброю прыйдзецца мяняць, паколькі ў Silent Hill F ёсць сістэма трываласці, якая у тым ліку ўплывае на яе знешні выгляд. Напрыклад, металічныя трубы паступова гнуцца, а біты выглядаюць так, быццам вось-вось зламаюцца. Сюжэт досыць інтрыгуе і не дае прамых адказаў на пытанні, пакідаючы прастор для разважанняў, а атмасфера туманнай Эбісугаокі вылучаецца на фоне іншых частак серыі, але ў той жа час упісваецца ў іх агульны тон. Аднак баявая сістэма і яе складанасць, па меркаванні некаторых аўтараў, падзеліць гульцоў на два лагеры. Гульня выходзіць 25 верасня на асноўных платформах, у Беларусі недаступна.
На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. У аўторак чакайце ўжо не навіны, а хутчэй усяго свежы гарачы агляд на адзін з буйных рэлізаў 2024 года. Ад усяго сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Вы дапамагаеце выходзіць гэтым навінам і аглядам на канале, стрымам на Твічы, развіваць беларускі геймінг і падтрымліваеце таксама влогавы канал пра беларускі хутар. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да ўсіх відэа на канале Рудзі, эксклюзівы на сайце Patreon, а ваше імя застанецца ў гісторыі тут напрыканцы роліка на канале. І не забывайце завітваць на стрымы ў Twitch, спасылкі ў апісанні. Усім дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!